Першыя крокі экспедыцыі з благадатным агнём ад гроба Гасподня зрабіла ад прыступкі Святадухава кафедральнага сабора Мінска. Баранавіцкі раён другі прыпынак на яе шляху. Доўгачаканых гасцей сустракаюць хлебам з соллю, пасля чаго паломнікі пратаптанай сцежкі накіроўваюцца праз святое поле, дзе спачывае прах воінаў, загінуўшых падчас паўночнай і першай сусветнай вайны. У складзе дэлегацыі работнікі культуры, грамадскія дзеячы, святары і простыя прыхаджане. Журналіст-пісьменнік Ніна Загорская, арганізатар і адна з самых адданых удзельнікаў экспедыцыі. Дорогу до святыню яна праходзіць ужо больш за 20 гадоў. У России это хрестный ход в облаках. Крестный ход, ну не скажешь у хмарах, у небесах, короче кажучи. А у нас меньше только, и мы носим уже 23 год. Во всех епархиях был. Уже больше за 4 миллиона людей за этот час приняли удел. За гады існавання маршрут экспедыцыі амаль не змяніўся. Па традыцыі паломнікі крочаць пад харугвай Загор'е Сталовіцкай Прасвятой Багародзіцы. Абраз явіў сябе свету ў весну 1983 года бліз Загор'я падчас будаўніцтва аўтастрады Берлін-Масква. Менавіта тады месца паміж дзвюма вёскамі атрымала назву святога. На гэтым полі, калі аддалі праваслаўныя магілкі даўнейшыя под кар'ер для подсыпки бетона, Маці Божия явилась икона, Троица Божия. И вот эта икона явилась весной 1983 года, а у 2000 году, 8 жніўня, была прославлена Синодом Белорусской Православной Церкви як чудотворный образ. Один из чудов этой нашей иконы – заснаванне Дня белорусского письменства и друку и его составной частки «Дорога до святыни» с благодатным огнем от гроба Господня. По завершении хрестного ходу архиепископ Пинский и Лунинецкий Стефан провел литургию у каплицы святого Иоанна Предтечи. Так само экспедиция наведала будовлю храма Святой Блаженной Валентины Минской у Барановичах, где высадила липовую аллею с символичной назвой «Сад молитвы». В подарок экспедиции мы передали нашу положительную энергетику, которую мы заложили в нашу землю Барановичскую. Частичку земли мы им передали, чтобы они по пути следования из Барановича в Рогачев этой землей подсыпали те деревья, которые они будут садить в садах молитвы на пути следования в город Рогачев. Далей шлях паломнікаў пройдзе праз Мінскую і Гомельскую вобласці і завершыцца ў сталіцы беларускага пісьменства Рогачове, куды паломнікі прыбудуць ужо 4 верасня. Кацярына Чыстапольская, Олеся Зеленко, Юрий Титов, телерадиокомпания «Брест».